Давайте яшчэ паспрабуем выцягнуць цэглы. І гэта вось уже раструшчваецца. Цэгла я бачу, вось яе. Ай, все, яна развалілася. Ну, к шчасцю нашаму, на ёй нічога не написано. Прибираем. Вось яшчэ одну. Давайте возьмем. Яна цудоўная, цудоўны такі асобнік. Болей за палову захавалася. Ну, але ж, по-моему, нічога на ёй няма. Нічога на ёй няма. Тому откладываем у бок. Господарством почистим наше место. И будем далее прибирать нашу цегалку. Вось гэта вельмі чорная у кутку цегла. Недзе лежала. Тут вось раствор нават нейкі бачна. Незразумела ўвогуле. І вось тут раствор бачны. Нешта на раствор лежит, нешта на глине. Альбо можа цеглу прямо з раствором. Так само яна была з раствором. Яе просто сюды паклалі ўжо. Не замарочваліся, каб гэты раствор знімаць. Адразу паклалі. Давайте приберем одразу глину. Вот тут глина лежит. У меня есть такое место. Тут специально я для глины сбираю. Потом все у мех складываю. Как потом скористать. Коли-нибудь скали спотребится мне. А мне это спотребится. Я это ведаю. Не буду казать где. Але... Хотя можно сказать. Как подмазывать печку. Ось. Ну, в сенсі тая частка печки, яка дымоход. Так, давайте еще приберем эту цеглу. Ось вельмі добрый особник. Амаль што цалкам. Глядим. И ничего не знаходим. Ничего не знаходим. Сапраўды. Ничего нема, але вельмі добрая цеглачка. Вельмі добрая для будаўніцтва. Принципу добра. Яшчэ крыху мы цалкам приберем гэтую дзялянку. Вот гэту невеличку я хочу ее прибрать. Далей, по-моему, уже ничего нема. Это альбо унутраная частка дому. Вось. И для нас яна таксама вельмі цікавая. Для раскопок. Вось. Але давайте будем выбирать цагліну. О, бачите, с раствором разом спаяліся две. Вельмі боюся, каб яны не зламаліся. Ой, две берутся, бачите? Ось, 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 переворачиваем. И ничего не знаходим на их. Спаялись раствором. Ось, ничего нема на их. Потом я их разлучу. Ось мы бачим на их месцы по унізе, якая лежит цегла. Это так само некий фрагмент, який недзе знайшлі. О, добра выбирается. И поклали сюды. Ну, что мы можем сказать? Что так само тут ничего на ёй нема. Ничего нема. Давайте прибираем наступную цеглу. Переворачиваем. Проглядаем. Ёсць. Ёсць, спадарства. Гэта парычы. Пачатак парычы. Па. У іх свой фірмовы знак. Гэта ставить таўро на рабрыне. Па. Цудоўна. Спадарства. Я задаволены. Тут болей, дарэчы, прысутнічае раствору. Ось я бачу, і тут паклалі раствор. Ці то нейкі дэфіцыт был раствору, ці што. Дзе хацелі клалі, дзе не клалі. Незразумела. Ось маленькі кавалачак цеглы на растворы. Разом. Ось гэта падобна, што просто разом была з раствором. І яе так і паклалі. Раствор этот нават не прибирали отсюда, не снимали. О, бачите, глину убираю. И что отрымливается? Старый раствор засох. Ось так и поклали эту цаглянку с раствором. Никто нават и не заморочился, я кажется, сегодня.
Ось, прыгар характэрны. Працягваем прыбіраць гэтую сценку. Вельмі перспектыўная цэгла, такая вялікая. Ну, ось, ну што такое? Быццам бы нешта ёсць ці няма. Не бачна. Ай. Літары гэта ці не літары? Вось гэта во. Падобна на літары. По-мойму, гэта штосьці ёсць, але клеймо альбо таўро пастаўлена неахайна. Ну, я паспрабую адмыць, і потым паглядзім мы з вами. А мы з вами, сябры, паглыбляемся на дно. Ну, у добрым сэнсе гэтага слова. У сэнсе разам за цэгламі, ці разам з цэгламі. Вось мы здымаем яшчэ одну цэглу. Я гляжу уважліва. Гляжу. І нічога пакуль не знаходжу. Нічога не знаходжу. Але вельмі добрая такая цаглінка для будаўніцтва. Глядзіце, якая яна захавалася цудоўна. Можна кудысь пакласці. Ось. Да мы з вами давайте далей. Здесь вот увогуле маленькі кавалачак цаглінкі паклалі. І нічога я не знаходжу. Зноў нейкая дзірка, бачыце? Мы з вами уже знаходзілі цаглінкі з дзіркай. Ну, я не думаю, што гэта... Я не думаю, што такія дзіркі гэта таўро нейкая майстра, каб паказаць менавіта прыналежнасць да яго завода. Навряд ці. Это просто, ну, нейкі каменчык, які трапіў, а потым вылецеў, напэўна. Ну, не ведаю. Так, далей. Ідзем з вами далей. Давайте вось гэты кавалачак прыбярэм. Во, нават такія маленькія кавалачкі клалі у гэтую кладку, уявіце сабе. Ну, вось і такое клалі. Падчышчаем. Давайте паглядзім. Вось гэта, напэўна, апошнія цаглінкі нашы, якія ўжо ляжаць на зямлі. І мы іх возьмем. Давайте возьмем вось гэтую цаглінку. Таксама вельмі вялікую. Ох, яна бярэцца разам з суседняй, але адстала. Ну, вельмі чорная цагліна. Вельмі чорная. Калісьці ў печцы ляжала. Ці ў дымаходзе, да з двух бакоў нешта чорнае. Незразумела. Нічога не знаходжу. Пад ёй ляжаў ось такі кавалак цэглы. Давайте мы яго таксама вымем. Не ведаю. Вось гэта ёсць нешта такое. Вось гэта ось. Лічба можа гэта якая. Ці што гэта? Зараз паглядзім. На гэтым баку нічога няма. Не ведаю. Ці можна сказаць, што гэта нейкая лічба? Ну, я схіляюся да той думкі, што не. Просто нешта надбіта. Не, гэта не лічба. Просто надбіта нешта. Давайте яшчэ прыбярэм наступныя цэглы. І все, ёсць. Ёсць спадарства. Ляжыць наша цэгла, славутая беліца. Я уже бачу. Ух ты! Ай, амаль цалкам захавалася. Вельмі прыгожа. Здымаем. Здымаем. Ай, як файна. Давайте мы яе памыем крыху, я вам покажу. Ну, вось перед вами, мои сябры, тое, што мы толькі што знайшлі, гэта найбольш удалы узор, найбольш удалы экспанат знаходкі цэглы беліца, але зусім іншы варыянт, які мы з вами ўжо глядзелі у трэцяй серыі. Вось. Ось яшчэ раз можаце уважліва паглядзець. Тут не хапае адзінай літары Б. Вось гэта так пісалася літара Е. Кавалачак літары Г тут нема. Вось.
Ну, ось тут Г была с этим, з йором, з твердым знаком, так писалася літера Е. Ось, і ми бачимо ініціали, так само А, перший ініціал ми ведаем ужо. Ось гэты ініціал мы не ведаем. Гэта альбо рымская 3, альбо гэта літера Ш. Ось, альбо гэта нейкая іншая літера. Можа быць, гэта літера Ф. Так раней таксама, по-моему, писалася літера Ф. Ну, допустим, там нейкий Александр Федорович Белица. Ну, я так просто вам кажу. Як бы для прикладу. Вось. Магчыма, гэта Фёдор, ну так, умоўна кажучы, гэта два браты, А і Ш, альбо Ф, Белица. Вось. Белицы тады было б так. Все ж таки, значит, гэта один чалавек, гэта его ініцыялы, А і гэта ініцыял. Альбо гэта клеймо нейкай партыі. По всей верагоднасці, гэта не клеймо партыі, бо гэтая цэгла так і трапляецца, трапляецца. Тут на гэтым месцы мы не знаходзім нейкай іншай літары ці іншага знаку. Адпаведна, гэта ініцыялы аднаго чалавека, хутчэй за ўсё, А, Ш, альбо А, Ф, Белица. І гэта наш з вами зямляк з вёсцы Новобелица. Таму што менавіта там, у Белицы, была цагельня, таму Белица гэта наш зямляк. Вось яго прозвішча, вельмі цудоўны экспанат знойдзены. Мне вельмі падабаецца, найбольш поўны з маіх папярэдніх. Хаця таксама фрагмент. Яшчэ вось крышачку цэглы. І гэта было ўвогуле вельмі добра. Вось так што, сябры, такія справы.